Што вядома пра смерць сілавіка, які ўдзельнічаў у расправах над апанентамі Лукашэнкі? Як блізкія да ўлады персанажы давялі прыбытковую галіну да катастрофы, а таксама які міністр дазволіў сабе паспрачацца з Лукашэнкам? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Раптоўна памёр афіцэр спецназа, які падобна меў дачыненне да выкрадання і забойства палітычных апанентаў Александра Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра Владзіміра Будзько, былога камандзіра групы спецыяльнага атрада хуткага рэагавання, які адслужыў у вайсковай часці 3214 у Мінску. Пазней ён працаваў інструктарам разведкі, а таксама ў свой час здаў экзамен на нашэнне крапавага берэта. Паведамляецца, што Будзько сканаў пасля хваробы ва ўзросце 50 гадоў. Але самае цікавае тут іншае. Падобна, што Будзько ўдзельнічаў у выкраданнях і забойствах беларускіх палітыкаў і бізнесменаў у 90-е. Тут маецца на ўвазе знікненне экс-міністра ўнутраных спраў Беларусі Юрыя Захаранкі, экс-кіраўніка Цэнтр выбаркама Віктара Ганчара і бізнесмена Анатоля Красоўскага. Падрабязнасці расправы над імі расказаў былы беларускі спецназавец Юрый Гараўскі, які ў канцы 90-х служыў якраз у тым жа спецыяльным атрадзе хуткага рэагавання і ў той жа часці 3214. Пасля Гараўскі выехаў у Швейцарыю і ў 19-м годзе зрабіў сенсацыйнае прызнанне пра свой удзел у палітычных забойствах. У сваім аповедзе Гараўскі некалькі разоў згадваў іншага спецназаўца, які таксама ўдзельнічаў у расправе над Ганчаром і Красоўскім, і звалі таго байца таксама Владзімір Будзько. Вось што расказваў Гараўскі швейцарскаму суду. Па яго словах, 19 верасня 99 года камандзір спецназа Дмітрый Паўлючэнка сабраў менавіта тых, хто ўдзельнічаў у затрыманні Захаранкі, і абвясціў, што яны паедуць затрымліваць аднаго альбо двух чалавек. Далей цытата Гараўскага з суда. Паўлючэнка спытаў, ці ўсе мы гатовыя. Мы адказалі, што так. Мы чакалі вечара, а потым выехалі ў Мінск і прыехалі па адрасе грамадскай лазні. Мы сядзелі ў двух машынах. Паўлючэнка папрасіў мяне і Владзіміра Будзько прайсціся і паглядзець, дзе і як мы будзем праводзіць затрыманні. Пасля таго, як мы аглядзелі тэрыторыю, Будзько прыйшоў і распавёў план. Паўлючэнка сказаў, што згодны. Пасля таго, як мы ўбачылі, што машына з Красоўскім і Ганчаром паехала, мы правялі затрыманне. Канец цытаты. Пасля Красоўскага і Ганчара вывезлі ў лес каля Бягомля, дзе забілі і закапалі. Але заставалася пытанне, што рабіць з машынай Анатоля Красоўскага. Гэта быў вялікі джып Чырокі, які на ноч пакінулі ў лесе, дзе была закансерваваная вайсковая база. На той момант на ёй базіраваўся спецыяльны атрад хуткага рэагавання. Далей яшчэ адна цытата Гараўскага. Недалёка ад той базы было падрыхтавана месца. Там старая прасёлкавая дарога, і прама на ёй была выкапана яма. На наступны дзень Будзько Владзімір і кіроўца БТРа, салдат тэрміновай службы, узялі машыну Красоўскага і загналі яе туды. БТРам раздушылі гэты джып і закапалі. Канец цытаты. Акрамя таго, Гараўскі расказаў яшчэ адну гісторыю, дзе таксама фігуруе спецназавец Владзімір Будзько. Маўляў, аднойчы камандзір спецназа Дмітрый Паўлючэнка адправіў двух байцоў на нейкія разборкі. Гэтымі байцамі былі сам Гараўскі, а таксама Владзімір Будзько. Далей зноў цытата. Я і Будзько па просьбе Паўлючэнкі пад'ехалі да яго знаёмых і сказалі, што мы ад яго. Нам патлумачылі ўсю сітуацыю, ну і мы пачалі разбірацца. Там людзі павінны былі, груба кажучы, 25 000 даляраў. У адказ яны напісалі заяву, што ў іх вымагаюць грошай, і нас арыштавалі. Але нас выпусцілі. Справу перадалі ў вайсковую пракуратуру, і яна дайшла до суда. Па суду ўсім прадпрымальнікам былі дадзены тэрміны. Владзіміру Будзько далі 3 гады хіміі, а мне 4 гады. Канец цытаты. 27 жніўня Владзіміра Будзько пахавалі на малой радзіме ў Барысаве, а на сайце Асацыяцыі ветэранаў беларускага спецназа, якой кіруе той самы Дмітрый Паўлючэнка, апублікавалі па ім кароткі некралог. У ім Владзіміра Будзько называюць чалавекам няпростага лёсу і выдатным баявым таварышам, які заўсёды быў гатовы прыйсці на дапамогу. Лукашэнку раздражняюць і беларусы, і яго чыноўнікі. З'явіліся новыя відэа з яго учорашняй нервовай нарады, прысвечанай гандлю на сяле. Аказалася, што ў нейкі момант міністр гандлю нават паспрачаўся з Лукашэнкам, і таму гэта не вельмі спадабалася. Второй объект открылся в деревне частный, и они между собой начинают уже конкурировать. Есть так когда вы ложитесь спать, вы так думаете? Я не думаю. Так конкурируют, а глаза на лоб повылазили. Сергей Григорьевич, ну я же посещаю эти магазины не как министр. Я посещаю как обычный рядовой. А что ты говоришь? Они не знают, что ты министр. Ну, некоторые знают, некоторые нет. У меня есть велосипед, я подъехал в магазин на велосипеде. Я вижу, как развивается торговля в сельской местности в том числе.
Да, есть проблемы, никто их не отрицает. Но идет постепенное замещение объектов Белкопсоюза. Артур, нас не будет с тобой, когда ты все заместишь. А люди хотят уже сегодня и завтра Александр нормально Григорьевич, ну жить. сейчас четвертая часть уже Белкопсоюза только осталась. Акрамя таго, заўважна, наколькі Лукашэнку раздражняюць пастаянныя звароты да яго ў сацыяльных сетках. Раней ён ужо даваў загад, што ўсё гэта мусіць не даходзіць нават да яго адміністрацыі, а павінна вырашацца на месцах. Але апошнім часам такіх заклікаў аб дапамозе становіцца ўсё больш, і асабліва ў тыктоку, і Лукашэнку такое страшна бесіць. У нас же люди, какие, используя сегодня тиктоки и интернеты, очень много вбрасывают информации, которая не соответствует действительности. Или где-то пиар ему нужен какой-то, поднять, значит, количество подписчиков. Да нет, это я все понимаю. Да. Вот сегодня тиктокаются, что аж где-то крысы пробежали. Ай, президент, крысы побежали. Так что президент поедет крыс ловить? Это же вы там на месте с мусорками разобраться не можете, и у вас крысы бегают. В противном случае ж не бегали бы. Ну, здесь... Поэтому я это все понимаю. Да. Па выніках нарады, падобна маленькіх чыноўнікаў, чакаюць вялікія праблемы, бо пасля яе міністр гандлю Карповіч паведаміў, што да канца года улады прыдумаюць нейкую сістэму, каб нарэшце вырашыць усе праблемы з вясковымі крамамі. Але ж адказваць за ўсё будуць не міністры, а мясцовыя улады, якіх па выніку і зробяць крайнімі, калі нешта пойдзе не так, бо самі высокія чыноўнікі ўжо паўтараюць за Лукашэнкам пафасныя фразы, цытата: «Просто так узяць і кінуць людзей, сысці з населенага пункта, гэта будзе па меншай меры несправядліва, а па вялікім рахунку недапушчальна». Маштабныя арышты і затрыманні адбываюцца па ўсёй Беларусі. Працягваецца страшная актыўнасць па справе беларускага гаюна, суполкі, якая сачыла за актыўнасцю расійскіх войскаў на тэрыторыі нашай краіны, і цяпер ідзе аблава на тых беларусаў, якія дасылалі ў гаюн інфармацыю. Прычым маштабы жудасныя. Па інфармацыі выдання «Флагшток», з пачатку гэтага года толькі ў Гомельскай вобласці затрымалі 250 чалавек. Агулам жа ў спісах на затрыманне могуць знаходзіцца больш за 1000 беларусаў. Цяпер сілавікі праводзяць затрыманні па чарзе. Як тлумачыць журналістам суразмоўца, цытата: «Людзей бяруць вялікімі партыямі. Гэтых аформілі і паехалі за новымі». Затрыманнямі кіруе Губазік, а да людзей прыходзяць байцы АМАПа. Беларусы гадамі дурылі кітайцаў з продажам незвычайнага тавару. Але ж у выніку ўсё скончылася кепска, калі не сказаць катастрафічна. Гаворка ідзе пра курыныя лапкі, якія ў Беларусі амаль не ядуць, але ж у Кітаі гэта сапраўдны делікатэс, які каштуе даражэй за мяса. Попыт там настолькі вялікі, што краіна імпартуе сотні мільёнаў кілаграмаў з усяго свету, але трапіць на гэты рынак складана, бо патрабаванні да якасці вельмі строгія, а любыя парушэнні караюцца санкцыямі. Беларусь атрымала свой шанец дзякуючы добрым адносінам паміж Лукашэнкам і кітайскім кіраўніцтвам. З 2018 года некалькі беларускіх фабрык атрымалі дазвол на пастаўкі, і ўжо праз пару гадоў Беларусь стала адным з буйнейшых экспарцёраў курыных лапак у Кітай. Але ж хутка высветлілася, што аб'ёмы экспарту перавышаюць рэальныя магчымасці беларускіх птушкафабрык, і тады беларускія чыноўнікі прыдумалі надурыць кітайцаў. Беларусь пачала прадаваць чужую прадукцыю пад сваімі брэндамі. Курыныя лапкі куплялі ў іншых краінах, а пасля на іх ляпілі зроблена ў Беларусі і затым адпраўлялі кітайцам. Прычым, як даведаўся беларускі расследавальніцкі цэнтр, у схеме ўдзельнічалі як замежныя фірмы, якія мелі беларускі след, так і дзяржаўныя прадпрыемствы. Напрыклад, сярод уласнікаў і кіраўнікоў некаторых фірм былі сваякі і былыя супрацоўнікі структуры, звязаныя з блізкім паплечнікам Лукашэнкі Віктарам Шэйманам, а прыкрыццё забяспечвалі дзяржаўныя фабрыкі, напрыклад, фабрыка «Расвет». Грошы зарабляліся праз заніжэнне цаны пры продажы з Беларусі і наступны перапродаж у некалькі этапаў. У выніку на кожным кілаграме каля даляра прыбытку знікала і ішло ў кішэні ўдзельнікаў схемы. Пры вялікіх аб'ёмах гэта былі дзясяткі мільёнаў даляраў, якія абміналі беларускі бюджэт. Калі кітайскі бок выявіў падман, то з 13 беларускіх птушкафабрык 11 страцілі права на пастаўкі. І гэта азначае фактычнае закрыццё для Беларусі аднаго з самых прыбытковых рынкаў. Пад санкцыі трапіла амаль уся галіна, і цяпер беларускія птушкафабрыкі нясуць страты. Паводле падлікаў, Беларусь страціла каля 140 мільёнаў даляраў толькі за першы год такой забароны. Прычым для нашай краіны гэта ўжо не першы выпадак такіх схематозаў. Раней наша краіна ўжо траплялася на падобным за на нас
мясамі, еўрапейскім палівам пад выглядам іншых прадуктаў ці культавымі беларускімі крэветкамі. Але звычайна такім чынам дурылі расіян. Цяпер жа упершыню падман закрануў Кітай, аднаго з нешматлікіх стратэгічных партнёраў Беларусі. Ну і самае цікавае, ці ведаў пра ўсё гэта Лукашенка і ці ўвогуле такая схема была магчымай без яго дазволу. Усё ж Кітай сёння для Лукашэнкі гэта важнейшы партнёр, а яго кіраўнік нібыта ледзь не сябар сям'і. А цяпер, як бачым, такая непрыгожая гісторыя і удар у спіну, прычым не толькі Кітаю, але і самім сабе. Бо па выніку некалькі набліжаных да Лукашэнкі асобаў зарабілі на гэтай афёры дзесяткі мільёнаў даляраў, а Беларусь тым часам страціла шматмільярдны рынак і сапсавала ў вачах кітайцаў сваю рэпутацыю. У выніку дзяржаўныя прадпрыемствы засталіся без прыбыткаў, а схема ператварылася ў эканамічную катастрофу для ўсёй галіны. У беларускіх школах з'явіцца новая забарона, якая нечакана закране настаўнікаў. Ім таксама, як і вучням, будзе нельга карыстацца мабільнымі тэлефонамі падчас заняткаў. Адмысловая пастанова Мінадукацыі ўжо падпісаная і апублікаваная. Адзінае выключэнне як для педагогаў, так і для школьнікаў гэта выкарыстанне гаджэтаў па стане здароўя. Напрыклад, калі ён патрэбны для маніторынгу ўзроўню цукру ў крыві пры дыябеце. Сумная і ганебная сітуацыя адбылася з вядомым беларускім тэатрам. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі ў Мінску заставаўся адным з апошніх, дзе спектаклі ішлі выключна на беларускай мове. Цяпер жа там хочуць не толькі перайсці на рускую, але і ставіць творы расійскіх зэт-аўтараў. Вось што паведаміла кіраўніца тэатра Святлана Навуменка, цытата. У рамках спецыяльнага праекта РТБД па панядзелках мы паспрабуем зрабіць рускую класіку на рускай мове, магчыма, з прыцягненнем акцёраў з іншых тэатраў. Руская класіка – гэта тое поле і тая культурная прастора, куды заўсёды хочацца акунацца. Канец цытаты. Больш за тое, дырэктарка хваліцца, што ў беларускім тэатры плануюць паставіць спектакль па творы расійскага пісьменніка і вядомага прыхільніка вайны Захара Прылепіна, прычым для пастаноўкі запросяць рэжысёра з Расіі. Нагадаем, што Святлана Навуменка стала дырэктаркай тэатра ў 2024 годзе. Пры ёй з калектыва сышлі ці былі звольненыя некалькі актораў, у тым ліку і вядучых. Агулам жа палітычныя чысткі праходзілі ў тэатры беларускай драматургіі яшчэ з 2020 года. Праз іх тэатр страціў амаль палову трупы, а таксама адтуль звольнілі былую дырэктарку і мастацкага кіраўніка. Звольнілі за доўгі язык. Нешараговая гісторыя адбылася на адным з беларускіх заводаў. Там бухгалтарка зацікавілася бальнічным аднаго з работнікаў і расшыфравала лікава-літарны код, пад якім у медыцынскім дакуменце хаваўся дыягназ мужчыны. Высветлілася, што супрацоўнік лячыў дэпрэсію і нават ляжаў у стацыянары. Пра гэта бухгалтарка хутка расказала калегам і неўзабаве пра выпадак даведаўся ўвесь завод. І гэтая сітуацыя скончылася нечакана, бо калі начальства даведалася, хто расказаў прыватную інфармацыю работніка, то бухгалтарку звольнілі і прыцягнулі да дысцыплінарнай адказнасці. Цяпер надта цікаўная жанчына мусіць сплаціць 4200 рублёў штрафа. У Гродні кур'ер махляроў падмануў і даверлівую бабулю, і саміх махляроў. Але ж усё скончылася невесела. У міліцыю звярнулася 84-гадовая жанчына, якая прызналася, што аддала ашуканцам амаль 20 000 даляраў. Кур'ера хутка знайшлі і затрымалі, і аказалася, што гэта 19-гадовы хлопец, які адмыслова прыехаў у Беларусь для такой падпрацоўкі. Праўда, з якой краіны прыехаў госць, сілавікі не кажуць. У выніку кур'ер вырашыў пакінуць грошы сабе і прыкладна палову сумы ўжо нават паспеў патраціць. Цяпер юнака чакае крыміналка і да 12 гадоў калоніі. Вы вырашылі адпачыць у сталічным клубе? Тады не выключана, што да вас прыйдуць сілавікі ў поўным боекамплекце і з сабакам. Цяпер мінская міліцыя пахвалілася, што праводзіць рэйды ў месцах, дзе адпачывае моладзь. Маўляў, такім чынам праводзіць прафілактыку распаўсюду забароненых рэчываў. Выглядае гэта наступным чынам. У клубы залятаюць узброеныя сілавікі ў касках і бронекамізэльках, правяраюць дакументы і абыходзяць усе куты са службовым сабакам. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.